Французскі эканаміст Томас Пікетці ў 2013 годзе выпусціў гісторыка-эканамічнае даследаванне пад назвай «Капітал у 21 стагоддзі». Гэтая кніга цалкам прысвечана эканамічнай няроўнасці. Пікетці разглядае эканамічную няроўнасць у розныя гістарычныя эпохі, разважае над тым, што спрыяе скарачэнню ці пашырэнню няроўнасці, а таксама прагназуе, як будзе развівацца няроўнасць у 21 стагоддзі. Мы не будзем надта паглыбляцца ў эканоміку, хаця кніга Пікетці напісана даволі даступнай мовай, але паглядзім на прыёмы, якімі карыстаецца даследчык, бо гэтыя прыёмы нам спатрэбяцца пры аналізе адукацыйнай няроўнасці. Перш за ўсё, няроўнасць бывае справядлівая і несправядлівая. Справядлівай няроўнасць называецца тады, калі яна залежыць ад асабістых якасцяў чалавека, яго намаганняў ці фактараў, якія ён можа кантраляваць. Напрыклад, калі чалавек шмат працаваў, то будзе справядліва, што яго заробак будзе вышэй, чым у таго чалавека, які працаваў мала. Адпаведна, несправядлівай няроўнасцю завецца тая, якая залежыць ад фактараў непадуладных чалавеку. Напрыклад, калі чалавек атрымаў спадчыну, то ён вельмі хутка разбагацеў, нічога для гэтага не зрабіўшы. Звесткі пра маёмасць і прыбытак можна атрымліваць з падатковых дэкларацый, калі сістэма падаткаў у краіне распрацавана празрыста і з розумам. Так, напрыклад, падатак на нерухомасць не так шмат дае грошай у бюджэт, колькі дазваляе ацаніць аб'ёмы нерухомасці ў краіне, а таксама яе размяшчэнне і кошты. Таксама невідавочнай крыніцай інфармацыі па эканамічнай няроўнасці можа з'яўляцца мастацкая літаратура. Так, Пікетці дэманструе, што Бальзак у сваіх творах вельмі дакладна апісваў фінансавае становішча сучаснага яму грамадства, апісваў кошты, заробкі рэальных прафесій і магчымасці, якія ім адпавядаюць. Адным з асноўных спосабаў вызначэння няроўнасці ў грамадстве Томас Пікетці называе канцэнтрацыю капітала. Каб яе вызначыць, трэба размясціць усіх грамадзян на шкале, напрыклад, па велічыні заробкаў. Пасля падзяліць гэтую шкалу на роўныя часткі, на дэцылі, напрыклад, ці квартылі, а пасля падлічыць сярэдні заробак у адпаведным дэцылі, так, у адпаведнай роўнай частцы. Пасля гэтыя часткі можна параўноўваць паміж сабой і такім чынам вызначаць, ці вялікая няроўнасць у межах аднаго грамадства. Таксама гэта даволі зручны інструмент, каб параўноўваць няроўнасць паміж розных краін. Так, Пікетці піша, што ў развітых краінах свету верхняму дэцылю, верхнім 10% можа належаць да 60% ўсёй маёмасці краіны, а ў бедных краінах гэты паказчык дасягае 80%. Напрыклад, у Расіі ён складае 74%. У гэты ж час ніжняй палове насельніцтва, гэта значыць ніжнім 5 дэцылям разам, належыць усяго 5%. Усё астатняе належыць сярэдняму класу. Ён займае 40% і яму належаць ад 15 да 35% усёй маёмасці краіны. Гэта азначае, што калі верхняя частка насельніцтва валодае такой колькасцю грошай, якую, ў прынцыпе, немагчыма змарнаваць за ўсё жыццё, то ніжняя палова насельніцтва існуе ў тым стане, калі ў некаторых не хапае грошай на ежу і чыстую ваду. Як выйсце з гэтай сітуацыі, Пікетці прапануе ўвесці прагрэсіўны падатак на капітал, які ў выключных выпадках можа складаць да 90%. Але для гэтага патрабуецца празрыстае функцыянаванне банкаўскіх сістэм і падатковых сістэм не толькі на ўзроўні адной краіны, але і паміж краінамі. Бо калі гэта міжнароднае супрацоўніцтва не будзе наладжана, некаторыя багатыя людзі будуць выводзіць грошы ў афшоры. Томас Пікетці таксама са сваёй камандай распрацаваў онлайн-базу дадзеных аб эканамічнай няроўнасці ў свеце. На гэтым сайце мы можам паглядзець, як адрозніваецца няроўнасць у розных краінах. Напрыклад, па стане на 2021 год самая вялікая няроўнасць назіраецца ў Бразіліі, Індыі, Іране, Турцыі, некаторых краінах Паўднёвай Афрыкі. Таксама на гэтым сайце ёсць сімулятар, які дазваляе ў залежнасці ад вашага заробку вызначыць, у якім дэцылі ў вашым грамадстве вы знаходзіцеся. Так, з заробкам у 1000 рублёў пры адсутнасці каштоўных папер і маёмасці чалавек у Беларусі будзе знаходзіцца ў самым пачатку 3-го дэцэля. Гэта, у сваю чаргу, азначае, што 30%
насельніцтва больш беднае за гэтага чалавека, бо атрымлівае менш за 1000 рублёў у месяц. І яшчэ 70 больш багатае за гэтага чалавека, бо атрымліваюць больш за 1000 рублёў у месяц. Натуральна, што даныя абнаўляюцца не так часта, як нам бы хацелася. Але мы можам бачыць, што верхні дэцэль, верхнія 10% пачынаюцца з штомесячнага заробку ці са штомесячнага прыбытку ў 4500 рублёў. У той час, як верхні 1% пачынаецца з заробку ў 12 000 рублёў, а сярэдняя колькасць грошай, якую атрымлівае верхні 1% за месяц, складае 27 000 рублёў. Той жа заробак у 1000 рублёў у месяц дазваляе чалавеку знаходзіцца ў самым пачатку 5-га дэцэля ў свеце. Гэта значыць, што палова людзей на планеце Зямля існуюць у месяц на менш, чым 1000 рублёў. Сапраўды, гэта дазваляе па-іншаму зірнуць на свой дабрабыт і дабрабыт краіны ў цэлым. Раю ўсім азнаёміцца з кнігай Томаса Пікетці «Капітал у 21 стагоддзі», а таксама зазірнуць на сайт worldinequalitydatabase.world. Якія ідэі мы можам пазычыць у Томаса Пікетці, каб пасля ўжываць іх для аналізу адукацыйнай няроўнасці? Першае. Няроўнасць існуе. Другое. Для вызначэння няроўнасці варта карыстацца рознымі крыніцамі інфармацыі, афіцыйнай статыстыкай, навуковымі даследаваннямі і нават мастацкай літаратурай. Трэцяе. Няроўнасць – гэта не нешта пастаяннае. Яна залежыць ад эканамічных, сацыяльных і палітычных фактараў. З цягам часу яна можа пашырацца і скарачацца. Чацвёртае. Няроўнасць можна вымяраць. Велічыня няроўнасці будзе рознай у розных краінах. Пры дапамозе спецыяльных інструментаў мы можам параўноўваць узровень няроўнасці ў розных краінах паміж сабой. І нарэшце, пятае. На велічыню няроўнасці можна ўплываць. Існуюць механізмы, якія дазваляюць звесці няроўнасць да мінімальных значэнняў. Але для гэтага патрабуецца час, узаемадзеянне і ўзаемадавер дзяржаўных, камерцыйных і грамадскіх структур.